Печка. Тоже с 25-го года рождения. С 25-го года. Антиквариат. И тут все здание антиквариат. Хотя бы не развалилось и крыша не упала. Новая за 13 миллионов. Год таму Людміла вырашыла адкрыць уласны секонд-хенд. Здавалася б, што тут дзіўнага? Аднак свой бізнес жанчына наладзіла не ў вялікім горадзе, а ў вёсцы Парэчча пад Гародняй. Для крамы яна арандавала за 500 тысяч рублёў у месяц драўляную хатку. Пакупнікоў, праўда, пакуль не вельмі шмат. Асноўныя кліенты секанда — прыезжыя, якія адпачываюць у тутэйшых санаторыях. Бизнес строится в сельской местности очень тяжело. Очень. Очень нелегко. Один одного все стесняются в сельской местности. Они еще не готовы к этому. Они думают, что в городе их никто не видит. Нягледзячы на цяжкасці, Людміла змагаецца за свой бізнес. Каб зарабіць, яна пачала прадаваць купальнікі, якія карыстаюцца стабільным попытам сярод забыўчывых наведвальніц санаторыяў. Яшчэ ў секандзе можна набыць нават штучныя кветкі. І хаця вясковыя жыхары часцяком ставяцца да секанда з недаверам, ёсць і выключэнні. У свой выходны Юля зайшла ў краму ў пошуках абновак. Нет, я такой не хочу. Все не то. Только не черный. И так все черное в основном. Яна адна з тых маладых людзей, якія не хочуць з'язджаць у горад і застаюцца жыць і працаваць у Парэччы. Все знаешь, всех знаешь. Хорошо, уютно. Не хочу никуда ехать. Когда была в Гомеле на сессии, то уже думала, быстрее бы приехать, чтобы в земле покопаться. Домой хочу, все. Не хочу учиться, надо домой ехать. Я говорю, уже мечтала, быстрее. В землю, в землю! У Парэччы ёсць дом культуры, пошта, лазня, некалькі крамаў, звычайны вясковы набор. Аднак побач ёсць некалькі папулярных санаторыяў, дзякуючы якім вёска стала прывабнай для бізнесу. Крама, у якой Юля працуе прадаўцом, таксама прыватная. Вот моя касса, мой мясной отдел с бакалеей. Это вот начинается, и все, и пошло в ту сторону. Это все мое. То есть за это я отвечаю, я получаю товар, я выставляю, пишешь цены. Это вот такая вот работа у нас. Мне нравится моя работа именно вот продавца. Мне нравится. Как бы саму вот профессию, работу я менять не хочу. Як выявілася, самаабслугоўванне ў вёсцы не вельмі добрая ідэя. Вяскоўцы прызвычаіліся, што прадаўцы могуць і параіць той ці іншы тавар, і паразмаўляць з імі пра жыццё. Уладальніца гэтай крамы ў бізнесе ажно з пачатку 90-х гадоў. Яна пачынала з адной крамы, а цяпер мае цэлую гандлёвую сетку на Гарадзеншчыне, сырульню, кулінарныя міні-цэхі. Не так даўно прадпрымальніца вырашыла распачаць яшчэ адну нетыповую для вёскі справу. Мне все говорили: не надо в деревне строить, зачем? Но мне же хотелось в нашем Поречье сделать такое, вот чтобы было все-таки в деревне ресторан, и людям показать, и все. И вот пришло время, что все-таки все равно же люди пошли, все же идут, и каждую где-то что-то, тот день рождения на 20, на 15 человек, на 10, они уже идут, заказывают, уже не хотят дома делать. Поменялось, много всего поменялось, и мышление в людей совсем другое, как-то люди стали, может быть, даже правильно стали жить, не стали скопить эти деньги, не стали складывать уже, а стали жить как-то, просто жить. Змянілася і стаўленне да прадпрымальнікаў. Вяскоўцы ўжо прызвычаіліся да таго, што прыватны бізнес дае працоўныя месцы. Презирали этот частный бизнес, как-то куда ни обратишься, ты ЧП, тебе то нельзя, тебе. А теперь, пожалуйста, свобода, делай, открывай. Только, конечно, теперь надо, чтобы деньги были. У выніку справы ў вёсцы Парэчча хапае ўсім. Некаторыя едуць сюды на працу нават з самой Гародні. Вот я сама сейчас вон купила квартиру под общежитие к фирме, потому что нам надо, у нас не хватает людей молодых вот, на работу, потому что у нас же тут много хватает таких вот предприятий есть. То, вот, работы предостаточно. Навагоднія святы скончыліся, людзі выдаткавалі грошы на падарункі і святочныя сталы, і ў рэстаране і секондзе зусім няшмат кліентаў. У такі зімовы дзень прыбытак у парэчынскім буціку можа складаць усяго 1100 беларускіх рублёў. Но в каждое время надо стараться и работать, потому что иначе ничего не будет. Если у тебя не будет желания что-то делать, не будет ничего. А если будет желание, будет стремление, обязательно что-то добьешься в жизни. Обязательно. Зіма ўжо на сыходзе, і лета не за гарамі. А там і новыя кліенты. Спадзяюцца гэтыя жанчыны, якія рызыкнулі распачаць уласны бізнес на Все вёсцы. проверили? Все. Поехали. Ганна Бадзяка, Тацяна Гаўрыльчык для НН Відэа, вёска Парэчча, Гарадзенскі раён.